Усе яны адбылі гэтую катаргу расійскую, і ўсе атрымалі сухоты. І ўсе памерлі гэтыя людзі сухоты. І Бурбіс памёр з сухотаў, і Прушынскі памёр, але з гаром, і Іван Луцкевіч памёр, і цётка Лаіза Пашкевіч. Сухоты касілі тады беларускую інтэлігенцыю, таму што яны ўсё жыццё, ўсё здароўе аддавалі нацыянальнай ідэі, аддавалі барацьбе. І гэта такая як бы дэталь, якая показывала, што людзі згарэлі як свечкі, згарэлі, не дажыўшы да 40 гадоў. Іван Луцкевіч памёр у 38 гадоў. І ён зрабіў столькі, што здзіўляешся, што толькі 38 гадоў пражыў такі арганізатар, такі чалавек. У часы нямецкай акупацыі ў Вільні Луцкевіч арганізаваў шмат, ну, напрыклад, ён арганізаваў беларускі клуб. У гэтым беларускім клубе працаваў тэатр Ляхновіча. Ён 4 гады працаваў у Вільні, і Ляхновіч паставіў там усе свае п'есы. У тэатры Ляхновіча працавала актрысай, выдатная беларуская актрыса Ляля Менке. Яе мала напісана, она памерла у 37 годзе, таксама ад сухотаў. Былі дзве сястры, Юліяна і Яна, часам гісторыкі блытаюць іх. Дык вось Ляля Менке выдатная, яна толькі ведае, што яна з рэпертуара Купалаўскага, здаецца, грала Зоську. А увесь рэпертуар Ляхновіча она перайграла. Вядомая актрыса, вельмі мілы быў чалавек, і па апісаннях хацелася, ну, паколькі я пісаў па тэатру, проста убачыць, даведацца, што ж гэта была за актрыса, як яе адчуць. І я натрапіў на кніжку ў архіве «Успаміны Лялі Менке пра смерць Луцкевіча». Не ведаю, мне, наколькі я памятаю, яе да гэтага часу не перавыдалі. Можа быць, я не маю... А? Выдалі Лялі Менке? Выдатна, бо гэта вельмі паказальная кніжка да вобраза Івана Луцкевіча. І ўвогуле да тых дачыненняў... І ўвогуле да тых дачыненняў, якія былі паміж людзьмі. Чытаючы гэтую кніжку, я успамінаю ремарка, вось гэтае дачыненне Роберта Лохампа і Патрыцыі Хольман у час смерці. Вельмі пранікнёна гэта апісана, і нешта нагадвае мне вось гэтую гісторыю іхнага кахання і гэтых апошніх дзён. Часам гэтую кніжку цяжка чытаць, кажуць, бо сціскае сэрца. Там такія ёсць дэталі, там такія дачыненні, калі ён расказваў Лялі, што Ляля, яе сёння бачыў, яна прыходзіла да мяне. Гэта была звычайная гаворка, ён бачыў чорную жанчыну, якая прыйшла да яго, з ім гаварыла. А ён разумеў, што это прыйшла смерць. І яны абмяркоўвалі гэтыя дэталі, дачыненні. Ляля ўсё гэта выдатна апісала. І вось гэты вобраз, які апісаны Ляляй пра Івана Луцкевіча, он проста просіцца ў нашу літаратуру, просіцца ў тэатр, у кіно, бо гэта глыба. Магутны чалавек, быў як асоба, не толькі як палітычны арганізатар, але як асоба быў чалавек цікавы і пранікнёны. Шкада, што ён, конечно, пражыў так мала. І яшчэ дадам, што гэтыя два браты удзельнічалі у аснове нашай незалежнасці. Калі збіралася Рада Беларускай Народнай Рэспублікі ў Менску, калі была пастаўлена задача аб'явіць незалежнасць Беларускай Народнай Рэспублікі, то з Вільні прыехалі браты Луцкевічы, прыехаў Ян Кастанкевіч, яшчэ некалькі чалавек, і яны вельмі паспрыялі сваім досведам, сваім аўтарытэтам, яны вельмі паспрыялі таму, што ў Менску было прынята менавіта гэтае рашэнне аб'яўлення незалежнасці. Бо вы ведаеце, это ўжо гісторыя добра апісана, што дыскусіі былі цэлую ноч, там былі вельмі розныя людзі, і разныя былі прапановы. І ўсё ж такі гэта беларуская, незалежніцкая,
аснова надраджэнская, яна ўзяла верх, і на раніцу было прынята рашэнне аб аб'яўленні незалежнасці БНР. І вялікую ролю тут сыгралі, безумоўна, браты Луцкевіча. Антон Луцкевіч больш вядомы як палітык у 20-е, асабліва ў 30-е гады. Удзельнічаў у заходняй Беларусі, удзельнічаў у выданні многіх часопісаў беларускіх, у розных грамадскіх і палітычных удзельнічаў таксама арганізацыях, і дзейнасць яго ацэньваецца трошкі супярэчліва, таму што, безумоўна, ў тых складаных умовах былі пэўныя хады, якія маглі выклікаць пэўныя кантраверсіі, але скончыў ён так, як скончыла ўся наша ахвярная інтэлігенцыя. Калі прыйшлі саветы у Вільню, заходнюю Беларусь, вся беларуская інтэлігенцыя была арыштаваная і амаль уся знішчана. Яго, правда, не асудзілі адразу на смерць, на расстрэл. Яго схапілі ў Вільні энкавэдзісты і завезлі ў Менск. А ў Менску яму далі фармальна 8 гадоў, але гэта нічого не значыла. Давалі 8 і 10 людзей ўжо не вярталіся, таму што метода была другая, потым павялічваць, там у лагеры давесці да такого стану, што чалавек проста паміраў. Так адбылося і з Антонам Луцкевічам. Да апошняга часу не было дакладна вядома дата яго смерці. Цяпер гэта трошки прасвятлілася, і такая ёсць версія, знайшлі дакумент, акт аб яго смерці пад Саратавам, дзе ён памёр у 43-м годзе. Ёсць такі акт, ён паведамлены. Правда, ўсё роўна застаюцца некаторыя пытанні, але гэта найбольш верагодна, што яго замучылі там, у гэтай турме НКВД. Так памерлі і Адам Станкевич, і многія другія дзеячы, якія ўжо не вярнуліся. Адзін з іх, я ўжо тут расказваў, Сергей Буся, будучы ў гэтых сталінскіх лагерах, казаў, што мы зрабілі памылку, што мы неправільна расцэньвалі бальшавікоў. І гэтай памылкі ўжо паправіць было немагчыма. Так от, зразумелі, кажуць, перад смерцю. Бо у Антона Луцкевіча пазіцыя была такая, што калі прыйшлі бальшавікі, то сабралася частка інтэлігенцыі ў Вільні і рашылі так, што трэба супрацоўнічаць з бальшавікамі, каб рухаць беларускую справу. Яны наіўна думалі, што бальшавікі гэта як немцы за часы Першай сусветнай вайны, што неяк можна з імі супрацоўнічаць, адкрываць беларускія школы, газеты, неяк рухаць, неяк жыць, так як тады ў часы акупацыі. І вось было прынята такое рашэнне. Першы час, першыя некалькі месяцаў бальшавікі іх не рушылі, а потым скасілі ўсіх падчыстую. Дык вось мы не ведаем, што гаварыў Антон Луцкевіч, але вось словы Сергея Буслова яны дайшлі. Таксама быў эсэр, вось быў уключаны ў беларускі палітычны рух, і вось ён, яго словы засталіся ў гісторыі, што гэта была памылка супрацоўнічаць з бальшавікамі і нейкім чынам ратаваць нацыянальны рух. Бо задача бальшавікоў знішчыць усялякія нацыі, знішчыць Беларусь ушчэрт. Это тое самае, што цяпер у Еўропе хочуць супрацоўнічаць з Лукашэнкам. Нічога не выйдзе. Нічога, гэта ілюзія. Яго задача пастаўлены Масквой, яго корміць Масква толькі таму, каб ён нішчыў беларускую школу, беларускую мову, беларускую моладзь. Ён дзеля гэтага існуе ў палітыцы. Толькі ў Еўропе гэта не каштоўнасць зараз, нацыянальная культура, то яны думаюць сваімі інтарэсамі, што так можна неяк супрацоўнічаць з Лукашэнкам. Гэта ілюзія.
Так вось, гэтыя ілюзіі мелі яшчэ нашы інтэлігенты тады, калі думалі, што неяк можна ратаваць нацыю, культуру, супрацоўнічаць з бальшавікамі. І паплаціліся моцна. Так і наш Антон Луцкевіч, ученый чалавек, вялікі і палітык, і літаратуразнаўца, трапіўшы ў лагеры, з іх ужо не выйшаў. Вось. Ён памёр, паўтараю, як цяпер стала вядома дакладна, так, 30 лістапада 43 года у турме НКВД. Такі трагічны лёс другого брата Антона Луцкевіча. Але гэтыя людзі